Сімвал надыходзячага года вогнены певень і цэлы шэраг казачных герояў. Удзельнікаў свята ў аграгарадку Вознясенскай сустракаюць танцамі і спевамі пад акампанемент тульскага гармоніка. Сярод тых, хто прыехаў у камуна Ленінскую школу, менавіта так называецца мясцовая базавая школа. Навучэнцы з самі раёнаў Гомельскай вобласці і аднаго Бранскай у казку ў такім узросце ўжо не вераць, але ад гэтага свята менш жаданым не становіцца. У Чачэцкім раёне не толькі навагоднія свята дабрачынныя, але і сама ёлка, падарунак напярэдадні прама з лесу. Яе привезли работники мясцовага лесгаса. А вось уже упрыгоджваннем ёлкі, як і ўсёй залы, займаліся навучэнцы і настаўнікі камуна Ленінскай школы. Увогуле у Вознясенскім да навагодняй сустрэчы школьнікаў упрыгожылі ўсю школу, чым яшчэ раз пацвердзілі, у Гомельскай вобласці жывуць сапраўды працавітыя, таленавітыя і крэатыўныя людзі. На адным з паверхаў нават стварылі некалькі спецыяльных куткоў для правядзення фотасесій. Аб маштабах зробленага можна меркаваць па такіх лічбах. На ўпрыгожванне школы спатрэбілася 300 метраў тканіны і каля 200 паветраных шароў, а колькасць зробленых сваімі рукамі папяровых сняжынак перавысіла 1000. Вельмі кажуць, хацелася стварыць на свяце незвычайную атмасферу. Удзельнікі навагодняй сустрэчы яе заслужили. В нашей делегации присутствуют ребята, которые занимают призовые места в районных мероприятиях и областных, таких как олимпиады по предметам, такие мероприятия, как смотр художественной самодеятельности или такие конкурсы рисунков и так далее. То есть в направлении вот именно таком мы. Также среди нас присутствуют дети из малообеспеченных семей. Международная встреча навучэнцаў Гомельскай і Бранскай областей на Чачэцкай земле у гэтым годзе прайшла ў 11 раз. Прычым традыцыі вырашылі не парушаць і сёлета. Пакуль дарослыя рыхтавалі падарункі салодкі, школьнікі рабілі падарункі музычныя па жаданнямі добрага настрою і рэалізацыі запаведных жаданняў. І як агульны падарунак для ўсіх – прадстаўленне ў выкананні работнікаў Чачэцкага раённага цэнтра творчасці дзяцей і моладзі. Новы год у ізумрудным горадзе па матывах казкі Александра Волка. Чароўная краіна, дзе дабрыня абавязкова перамагае зло, а галоўныя героі назаўсёды застаюцца сябрамі. Менавіта такая мэта і ў міжнароднай навагодняй сустрэчы школьнікаў Беларусі і Расіі. Даць магчымасць падлеткам пазнаёміцца паміж сабой і захаваць гэтую дружбу максімальна працяглы час. Сегодня вопрос согласия, взаимопонимания, дружбы стоит на повестке дня как вопрос номер один. Почему? Ну, потому что в мире сегодня неспокойно. И вот мы придаем определенное значение, внимание именно нашей молодежи, потому что это и будущее их самих, и будущее наших стран, чтобы они именно дружили между собой. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Чачевский район.